Кузьма Чорны. Пошукі будучыні. Першая частка. Раздзел 4.2. Яна, гэтая адкрытая душа, шпарка пайшла, а ён назіркам, як баючыся, рушыў за ёю зводдалеку. Чуб хвойнага лесу быў перад імі. Унь дзве хаты. Адна ледзьве ліпіць яшчэ, і страха на ёй упала. Ужо без вокон яна. Побач яе здаровая вялікая хата з смольнага кругляка. У яе адразу і пайшла дзяўчына. Ён жа, калоцячыся разам са сваім сэрцам, спыніўся перад старой хатай і зводдалеку бачыў, што ў ёй сцены патрухлелі і пагнілі, і стаяць мокрыя і цвілыя. Ён бачыў праз аконную дзіру нават тыя цвікі, якія калісьці ўбіваў у сцены. А гэтая новая, здаровая, з кругляка хата. Куды пайшла дзяўчына? Ён жа ведае, хто гэта, толькі сам сабе баіцца прызнацца. Гэта яго хата, гэта ён яе ставіў, і гэта з яе яго выгналі. А гэтая старая, унь тое месца, дзе ляжаў Палівоцкі. Там тады стаяў ложак. З гэтай хаты ён і сястру яшчэ замуж аддаваў. І адзін жыў у ёй. Ён стаяў і душыўся мінулым, якое адарвалася ад яго з часткаю душы, і нават вялікі доктар час не загаіў гэтую рану ў душы. Ён ужо ведаў, як назваць тое, што лягло на яго жыццё. Але ён маўчаў і стаяў. Дык яны тут жылі, аж пакуль ужо нельга было. Ці даходзілі сюды яго пісьмы? Тады, калі ён жыў у новых прасторных сценах, гэтая трухліна гатова была ўпасці на іх. Можа, ён вельмі мала стараўся, каб выратаваць іх адгэтуль. А ці не вінават ён перад худзенькім хлопчыкам Тамашом, і перад маткаю сваіх дзяцей, і перад Лізаветаю? Голас пратэсту перад самім сабою узняў ён у сабе. Не, я ішоў у гром і невядомасць. Але ж я жыў гэтулькі год у мілай мне працы, і жыццё гэтае само па сабе льга назваць шчасцем, каб не смутак мой. А ці хоць раз падумаў я, каб ісці сюды да іх і ратаваць іх? Раптам у яго пахаладзела ў вушах. Чаму ж я не запытаў у гэтай дзяўчыны, а ці хоць адно пісьмо прыйшло было да іх ад іх бацькі? Але я яшчэ ўбачу яе. Да вечара я дапільную яе тут, а заўтра зранку пайду гаварыць з ёю. Адразу цяпер ён не мог ісці ў сваю новую, некалі пастаўленую ім хату. Ён баяўся свайго смутку. Да вечара ён праседзеў пад ігрушаю на лаўцы у двары старой хаты і пільнаваў яе. Але яна з новай хаты не выходзіла. Як пачало змяркацца, ён увайшоў у старую хату і лёг на голы тапчан. Парыў ветру вагнаў у хату на яго праз аконную дзіру віхор жоўтага лісця з ігрушы. Ён накрыў галаву торбаю ад хлеба, стараючыся заснуць. Цішыні не было. Нешта шастала па сценах і патрэсквала ў столі. А пасля яму здалося, што нешта шарганулася аб яго. Ён падняўся і стаў шчаслівай думкай. Не, канешне, мучыць сябе ляжбой, можна стаяць і сядзець. Свяціў месяц. Ноч была глыбокая. Праз дзіркі і шчыліны ў сценах лілося ў гэтую гнілую пустэльню
месячнае святло, а па сценах нешта невядомае ўсё шастала. Каб хоць хутчэй дзень. З нейкай надзеяй ён выйшаў на двор і зноў сеў на лаўку пад ігрушаю. За ноч з яе апала ўжо апошняе лісцё. Месяц быў якраз у яе чорным голлі, а да дня яшчэ было вельмі далёка. Ён цясней зашпіліўся ў сваёй суконнай жакетцы і лёг на лаўку. Холад не даў яму спаць. З поля цягло роўным шумам. Узняўся вецер. Месяц стаяў нізка. Сымон Ракуцька спаць не хацеў. Седзячы на лаўцы, прычакаў ён дня і больш у старую хату не заходзіў. Як адважыўшыся на вялікі подзвіг, ён закінуў сваю торбу за плечы і пайшоў у суседнюю хату. Там яна была адна, сядзела за сталом і пісала. Як прыгаворны да кары, ён стаў у парозе і сказаў: «Добры дзень у хату». Ён нават і не чуў, што яна адказала яму. Ён не мог адарваць вачэй ад акеннай шуфляды. Калі ён устаўляў яе, быў такі самы хмурны дзень позняй восені. Гэта я з вамі учора гаварыў на дарозе, калі вы сядзелі на камені. Я пазнала вас. Ну што, няма брата? Няма, я пакіну яму тут гэтае пісьмо. Чакаць яго мне няма як. Што вы яму пішаце? Вам хочацца ведаць? Нават і без здзіўлення яна глядзела на яго, і вочы яе былі такія добрыя, і, здавалася, яна абяцае праз іх шчырасць усяму свету. Пачытайце мне, што вы яму напісалі. Яна нават не здзівілася. Што гэта за дзіва такое з гэтым чалавекам? Калі вам хочацца, я прачытаю, але я дапішу раней. Ён сеў на лаву і чакаў, пакуль яна скончыць пісаць. Сочачы за кожным яе рухам, ён час ад часу падаваў голас. А ці ведаеце вы, што гэта ваш бацька ставіў гэтую хату? Не адрываючыся ад пісьма, яна адказала: «Ведаю, маці мне расказвала ўсё». «Дык вы пра свайго бацьку ведаеце?» «А як жа? Але нашто вам усё гэта? Хто вы такі?» «Як нашто? Бо вашага бацьку я ведаў так, як ён сам сябе ведаў. Мой бацька быў слаўны чалавек з душой і сэрцам. У яго былі залатыя рукі, разумная галава і добрае сэрца. А дзе ваш бацька цяпер?» «Мы заўсёды ведалі, дзе ён». «Як жа вы ведалі?» «Ужо вельмі даўно ад яго прыйшло было пісьмо з яго адрасам». Ён адчуваў, як сэрца распірае яму грудзі, але ён не мог так пайсці адразу. Ён хацеў усё высветліць. «А пра графа Палівоцкага вы што-небудзь чулі?» «Мой бацька выратаваў яго ад смерці. Я яго сама бачыла». «Палівоцкага? Як? Калі?» «Незадоўга да вайны ён сам быў у нас, калі жылі ў старой хаце». «Ён вам якое-небудзь зло зрабіў?» «Гэты стары гад 2 дні і 1 ноч не выходзіў ад нас і мучыў нас дамаганнямі, каб мы аддалі яму нейкае золата, якое нібыта наш бацька ўзяў у яго, калі паднімаў раненага на дарозе. Ён прасіў, пасля крычаў, пасля рамянём пасадзіў маме крывавы знак цераз твар. Пасля сунуў мне ў рукі свой адрас, калі мы адумаемся і захочам аддаць яму яго дабро. Ён служыў на нямецкай граніцы. Нарэшце ён сказаў, каб аддалі хоць палову, а палова нам. Але мне трэба пісьмо дапісаць.
Яна пісала, а ён стаў на ўвесь рост у парозе і душыўся смуткам, гледзячы на яе. Гэта яна, нязнаны ім чалавек. Без яго яна вырасла. Ён ні разу не меў шчасця трымаць яе на руках і гаварыць з ёю малою і падоўгу глядзець на яе дзіцячую усмешку. Нехта злы і безлітасны украў у яго яе маленства.